Чаму пачаў хвалявацца Александр Лукашенко? У чым нечакана пракалоўся яго сярэдні сын Дмітрый, а таксама якія дрэнныя навіны з'явіліся пра вядомага беларускага палітыка і чаму міністр Кубракоў злуецца на сваіх? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Астралогія, інфа-цыгане і экстрэмізм. Расследавальнікі праекта бюро адшукалі таемны аккаунт Дмітрыя Лукашэнкі ў інстаграме. І публікацый падобна там няма, але ж падпіскі паказваюць, што інтарэсы сына Лукашэнкі прыкладна такія ж, як у сярэднестатыстычнага таксіста. Напрыклад, Дмітрый Лукашенко сочыць за аккаунтамі а-ля астралагічныя парады для Авена. Сярэдні сын Лукашэнкі нарадзіўся 23 сакавіка, і паводле знака задыяка ён якраз Авен. Асобная катэгорыя яго інтарэсаў – гэта лічбавая псіхалогія. Напрыклад, ён падпісаны на паблік «Спазнай сябе», дзе прапаноўваюць убачыць сябе з іншага боку і адкрыць таямніцы псіхалогіі. Таксама Дмітрый Лукашенко сочыць за профілем Дэніела Флэша, які прасоўвае свой унікальны метад псіхасаматычнай тэрапіі. Ну і вядома ж, Дмітрый Лукашенко працуе са сваімі фінансавымі патокамі і займаецца грашовымі афірмацыямі. Прасцей кажучы, ён не цураецца і інфа-цыган. У інстаграме Дмітрый падпісаны на Сергея Адамовича, які сам сябе называе архітэктарам кода душы і вучыць разбіраць свой асабісты код даходу і пакрокавай сістэме фінансавай свабоды. Ну і акрамя таго, Лукашенко сярэдні сочыць за аккаунтам блогеркі Сашы Белеер. Яна аўтарка курсу па грашовых медытацыях, які, на яе думку, дапамагае прыцягваць грошы ў сваё жыццё у лёгкасці і гармоніі. Праўда, у сеціве яна праславілася як жонка такога ж інфа-цыгана Сергея Касенкі. Прыглядвае Дмітрый Лукашенко і за навінамі ў Беларусі. Ён падпісаны на афіцыйныя аккаунты такіх дзяржаўных СМІ і паблікаў, як Белта, Пул Першага, Валкавыск Лайф і ОНТ Мюзік. Але, як высветліла бюро, Дмітрый Лукашенко прабраўся і ў варожы лагер. Ён падпісаны на інстаграм-аккаунт праекта «Беларусь новасці», які прызнаны экстрэміскім. Прычым, для любога іншага беларуса такая цікавасць пагражае штрафам ці арыштам, бо паводле беларускага заканадаўства садзейнічаннем экстрэмізму цяпер лічаць нават падпіску, а значыць, Дмітрую Лукашэнку свеціць як мінімум адміністрацыйнае спагнанне. Ну і само сабою, у профілі аформленыя ўзаемныя падпіскі з сямейнікамі Дмітрыя Лукашэнкі, дзецьмі Анастасіяй, Дар'яй і Аляксандрай, а таксама жонкай Ганнай Лукашэнкай, больш вядомай як Ганна Сялук. Ну а сярод фаловераў Дмітрыя Лукашэнкі журналісты адшукалі галоўнага трэнера каманды Аляксандра Лукашэнкі Дмітрыя Баскова, а таксама нейкага загадкавага Юрыя Шахуру. Дзякуючы кіберпартызанам стала вядома, што той Шахура быў вайскоўцам часці 01549, то бок ён працаваў у службе бяспекі Лукашэнкі. Акрамя таго, ён некалькі разоў суправаджаў Ганну Сялук у замежных паездках. Адпаведна, ён можа быць асабістым ахоўнікам клана Дмітрыя Лукашэнкі. Ну а Лукашенко старэйшы сёння сустракаў важных гасцей і перажываў на вельмі нечаканую тэму. У першай палове дня ён замасліваў старшыню нацыянальнага народнага сходу Алжира Ибрагима Бугали. Мы абсолютно открыты для вашей страны и очень хотели бы иметь с вами продвинутые, самые серьезные отношения, может быть, самые лучшие из всех стран Африки. Ну, а пасля танцаў вакол афрыканскага госця Лукашенко прыняў свайго былога калегу, колішняга прэзідэнта Малдовы Ігара Дадона, вядомага сваімі прасавецкімі і прарасійскімі поглядамі. І тут ужо Лукашенко адкінуў усякую дыпламатыю і загаварыў на больш звыклай для сябе мове, нават перайшоўшы на «ты». Очень важно услышать твои слова, твое мнение, которые я, конечно же, доведу до глав государств, с которыми буду встречаться, но публично, может быть, это будет не совсем дипломатично, так дружески хочу услышать ответ на вопрос о суверенитете и независимости Молдовы. Згадаў ён і вось такі аграрна-романтычны эпизод. И знаешь, я вспоминаю, когда мы с тобой кукурузу сеяли в 2018 году на возвышенности какой-то, вот перед глазами картинка, я оттуда смотрел на Кишинев. А он был весь в цвету, все расцветало, весь белый город. И я вот сейчас думаю, ну как такую красотищу, и трудолюбивый же народ молдаване, они горы могут свернуть, как кому-то отдать или включить в состав какого-то другого государства.
Ну і калі вы не ў тэме, то тут Лукашэнку непакоіць наступнае. Апошнім часам, асабліва пасля ўварвання Расіі ва Ўкраіну, у Малдове усур'ёз абмяркоўваюць пытанне добраахвотнага далучэння да Румыніі. Гэта разглядаецца ў тым ліку як спосаб абароны ад гібрыдных пагроз. Бо маленькая і небагатая Малдова мае сваю шматгадовую балявую кропку – прарасійскае квазідзяржаўнае Прыднястроўе. І падобна, што Расія яшчэ не прыйшла яго вызваляць толькі таму, што не мае агульнай мяжы, і доступ да Прыднястроўя магчымы толькі праз тэрыторыю Украіны. Менавіта таму цяперашняе малдоўскае кіраўніцтва адкрыта кажа, што лепш зрабіць свядомы выбар і далучыцца да Еўропы, хай і як частка Румыніі, чым згубіць суверэнітэт пад ботам расійскага акупанта. У саміх малдаван меркаванні на гэты конт розныя, і нейкай агульнанацыянальнай пазіцыі тут усё ж няма. Але Лукашенка на гэтую тэму вельмі перажывае, бо як звычайна прымярае ўсё на сябе. І падобна, што ён ужо бачыць у сваіх кашмарах, як Беларусь у выпадку змены кіраўніцтва, такім жа макарам просіцца ўвайсці ў склад Польшчы. Там Лукашенка так сам сябе напалохаў, што адразу пачаў адгаворваць і Дадона, і ўсіх малдаван ад нейкіх рэзкіх рашэнняў. Молдавский народ, который в своей истории много чего натерпелся, это великий народ. Нельзя его унижать, нельзя его принижать, нельзя его куда-то засовывать, даже в очень перспективную и развитую страну. Вы заслужили это место под солнцем, и надо там жить и делать счастливым свой народ. Прычым аргументы ў Лукашэнкі для малдаван былі ўсё тыя ж, як і для беларусаў. Нідзе вы нікому не патрэбныя. Мы-то это понимаем. Нигде мы никому не нужны. Опыт нам показал уже. Не хочу тоже называть страны, ты их хорошо знаешь. Он показал, как с нами обходятся. Поэтому получится где-то светлое будущее, хорошо. А если не получится, не надо резать эту пуповину и рвать отношения с теми, с кем вы всегда находили общий язык. Тым часам беларускія сілавікі нарошчваюць трывожную актыўнасць па ўсёй краіне. Апошнімі тыднямі супрацоўнікі КДБ зноў пайшлі з обшукамі па адрасах беларусаў, якія выехалі за мяжу. У адным з выпадкаў спецслужбісты падкрэслілі, што мужчына, якога яны шукаюць, вядзе актыўную дзейнасць за мяжой і наведвае шматлікія мерапрыемствы. Яны нават перадалі праз сваякоў патрабаванне, каб ён, цытата, менш высоўваўся і сядзеў ціха. Паводле гасцей у пагонах на мужчыну ў Беларусі ўжо заведзеная крымінальная справа за садзейнічанне экстрэміскай дзейнасці. Вядома, што гэтыя ператрусы з'яўляюцца часткай маштабнай справы, распачатай следчым камітэтам, якая тычыцца шэрагу артыкулаў крымінальнага кодекса за здзяйсненне злачынстваў супраць дзяржавы і злачынстваў экстрэміскай накіраванасці. На дадзены момант праваабаронцы маюць інфармацыю пра больш чым 30 ператрусаў, якія прайшлі ў сваякоў актывістаў, якія жывуць за мяжой. Паводле звестак праваабарончай супольнасці, прынамсі частка гэтых рэпрэсіўных дзеянняў, звязаная з удзелам беларусаў у святкаваннях Дня волі ў Варшаве, Вільні, Беластоку і Злучаных Штатах. А ў Магілёве міліцыя раптам пачала чарговыя трэніроўкі па разгонах пратэстаў. Прычым у паведамленні сілавікоў асобна падкрэсліваецца, што каля лядовага палаца могуць быць чутныя гукі стрэлаў і выбухаў. Маўляў, калі што, не хвалюйцеся. Чакаецца, што такія вучэнні пройдуць па ўсіх рэгіёнах Беларусі. Прычым на іх адпрацоўваюць не толькі нейкія надзвычайныя падзеі, а і затрыманні ў прамым сэнсе ні ў чым не вінаватых людзей. Да таго, у Віцебску на аналагічных вучэннях міліцыя трэніравалася вінціць журналістаў і людзей, якія стаяць уздоўж дарогі з кветкамі. Адметна, што віцебскімі вучэннямі міністр унутраных спраў Іван Кубракоў застаўся вельмі незадаволены і загадаў правесці ўсё па новай. Организация учения, первой ее части вам 2, признана неудовлетворительной. Первому заместителю министра провести обучающий семинар со всеми руководителями, которые отвечают за организацию пресечения массовых беспорядков и вообще в целом по планам. Собрать кустовым методом начальников милиции общественной безопасности всех районов и провести учебу. Потом лично первый заместитель министра проводит учения в Витебской области. На той же Витебской нараде звычайно спокойный министр нават повысил голос на своих подначаленных. Вы не посмотрели, как это происходило в других регионах, и почему-то вот этот формализм, я же уже говорил, уважаемые коллеги, мне не нужна картинка, нам надо, чтобы мы посмотрели наши недостатки, наши проблемы, но почему-то на сегодняшний день вы занимаетесь вот этим формализмом.
Памерла вядомая беларуская паэтка і пісьменніца Раіса Баравікова. За сваё працяглае творчае жыццё яна выдала некалькі зборнікаў вершаў і п'ес, а таксама напісала шэраг дзіцячых аповесцяў і казак. Пра сыход паэткі ў сацыяльных сетках паведамілі яе родныя. Раісе Баравіковай было 79 гадоў. Украінцы назвалі лічбу беларусаў, якія ваююць на баку расійскіх акупантаў, а таксама паведамілі, колькі з іх загінула. Падчас сустрэчы 26 мая ў каардынацыйным штабе па абыходжанні з ваеннапалоннымі прадстаўнікі беларускай дэлегацыі запыталі звесткі пра грамадзян Беларусі, якія ўдзельнічаюць у вайне на баку Расіі. Паводле даных украінскага боку, станам на 20 мая 2026 года на баку Расіі ваявала амаль 3000 беларусаў, а дакладней 2871 чалавек. Паведамляецца, што 440 з іх ужо забітыя. Сумныя навіны з'явіліся пра Аляксандра Меленкевіча. Яго стан здароўя застаецца цяжкім, і цяпер жонка палітыка Інна Кулей просіць дапамогі. У лістападзе мінулага года Меленкевіч сам прыйшоў у шпіталь на планавую аперацыю. Падставай стала тамаграфія, якая паказала тромб, і дактары настойліва раілі не адкладаць умяшальніцтва, бо ў любы момант той тромб мог адарвацца і ўжо з фатальнымі наступствамі. Палітык даверыўся спецыялістам, але падчас аперацыі пачаліся неспадзяваныя праблемы, і ўсё скончылася ацёкам мозгу, рэанімацыяй і медыкаментознай комай. Меленкевіч выжыў, але пасля аслаблены арганізм перанёс яшчэ некалькі інфекцый і 2 запаленні лёгкіх. 78-гадовы палітык і тут выкраскаўся, але наступствы аказаліся вельмі сур'ёзнымі. Левая частка мозгу, якая адказвае за інтэлект, маўленне і памяць, не пацярпела, а вось правая, якая адказвае за рух, атрымала пашкоджанні, і цяпер у спадара Меленкевіча не працуе левая рука і дрэнна слухаюцца ногі. Нават цяпер ён усё яшчэ не можа вярнуцца з бальніцы дадому, бо неабходныя пастаянны нагляд дактароў і інтэнсіўная рэабілітацыя. Усё гэта каштуе вялікіх грошай, і цяпер Інна Кулей вымушаная звярнуцца па дапамогу да неабыякавых беларусаў. Цытата. «Арэнда жылля, аплата рэабілітацыі, транспартныя выдаткі, каб штодня дабірацца да мужа ў шпіталь, усё гэта ўжо выходзіць за межы нашых магчымасцяў. Таму я звяртаюся да вас, сябры, з просьбай аб дапамозе. Я вельмі веру ў сілу нашай салідарнасці, у сілу талакі, у чалавечую дабрыню і веру, што калі Бог захаваў Аляксандру жыццё, то мы павінны змагацца за яго далей». Канец цытаты. Калі вы раптам можаце хоць нечым дапамагчы, то шукайце спасылкі ў апісанні пад гэтым відэа. Нацыянальны банк Беларусі афіцыйна прэзентаваў новую купюру. Банкноты наміналам 200 рублёў атрымалі абноўлены дызайн і трапяць у абарот ужо 1 чэрвеня. Дарэчы, факсіміле подпісу старшыні праўлення Нацыянальнага банка Пятра Пракаповіча цяпер замянілі на актуальны подпіс Рамана Галоўчыкі. Іншыя змены амаль незаўважныя і тычацца ў першую чаргу паперы і элементаў, якія ахоўваюць ад падробкі. У Мінску мужчына збіў іншаземку ў пераходзе метро. Мінак меў кепскі настрой, а яна не ведала рускай мовы. Інцыдэнт адбыўся ў падземным пераходзе станцыі метро Інстытут культуры, дзе жанчына чакала сваю прыяцельку. У нейкі момант да яе падышоў нецвярозы мужчына і пачаў нешта пытацца. Але дзяўчына адказала на французскай мове, бо ні рускай, ні беларускай яна не валодала. І на гэта мужчына адрэагаваў некалькімі ударамі. Неўзабаве яго затрымалі, і аказалася, што нападнік гэта 46-гадовы жыхар Баранавічаў, які працуе кіроўцам пагрузчыка. У судзе ён патлумачыў свае дзеянні кепскім настроем. Маўляў, прыехаў у Мінск купіць аўтамабіль, але па дарозе згубіў мабільны тэлефон. Напад на жанчыну суд палічыў хуліганствам, і мужчыну прызначылі пакаранне ў выглядзе 1 месяца арышту, а таксама выпісалі яму прымусовае лячэнне ад хранічнага алкагалізму. Крымінальная трагікамедыя адбылася пад Мінскам. У Фаніпалі мужчына скраў пародзістага сабаку і перафарбаваў яго, каб гаспадар не пазнаў. Ахвярай зладзюжкі стала руская гончая, якая звычайна мае рудую ці карычневую поўсць. Ну а новы гаспадар пафарбаваў скрадзенага сабаку цалкам у чорны. Але ж ад праблем яго гэта ўсё роўна не ўратавала. Злодзея хутка знайшлі і асудзілі на 1,5 года хіміі, а таго няшчаснага сабаку вярнулі гаспадарам. Вось такія навіны аўторка. Падпісвайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.